Народовый психолог, некий професійний. Зоркі на Грэммі масово протестуюць супраць палітыкі амерыканскага кіраўніцтва. Я в Беларусі не адчуваў сябе несвабодным. Я сказаў тое, што думаю, я ніколі не фільтраваў ніякія свае там допісы ў Фейсбуку. Трэба будзе ўсім хутка у хуткім часе ўлівацца ў пабудову новай Беларусі, а вось гэта ўжо будзе яшчэ тая задача і квестыя. Это я пачаў Варшава, беларускі моладзевы хаб. Тут знаходзіцца невялікая мастацкая майстэрня Лявона Вольскага. Это крама богатыру Мінску такая. Адміністрацыя нашага хаба, яна этого не хавае. Час ад часу, калі я працую, прыходзіць паглядзець на гэту як у зоопарк. О, а так тут Вольскі працуе, піша карціну, тут пакажыце. О, да, і правда. Ну, недзе з годзік таму я пачаў такі жывапісны праект, дзе Яна, моя жонка і менеджер, параіла мне працаваць у тэхніцы алей. Гэтую тэхніку я даўным-даўно не практыкаваў, потому што зараз проста можна працаваць акрылавымі фарбамі, якія не пахнуць, якія не трэба разводзіць са шкіпінарам якім-небудзь. Але алей гэта іншая рэч, это як вініл і CD. Это як бы па-іншаму крышачку это ўсё выглядае і па-іншаму гучыць. Вось, это больш такое алдовае, больш сапраўднае, можа быць. Я люблю акрыл, але тут вось менавіта 12 алейных карцінаў, такіх досыць шырокага фармату, розныя. І гэта вось называецца беларускія прыказкі і прымаўкі. Вось тут... А што за прымаўка тут занатаваная? Тут занатавана ваўком ваўка не зацкуеш. Такая дзіўная прымаўка, ну, калі асэнсаваць, то яна, безумоўна, народная мудрасць. Такая ёсць там схаваны сэнс. Я думаю, што падчас першай дэкадзе красавіка будзе выстава у Фры Беларус музеум. Вестак няма ад Бога, уздымілася падлога. У Лявона Вольскага ёсць і музычныя навіны. Ён запусціў краўдфандынг на вінілавае выданне альбома «Псіхасаматыка» 2016 года. Альбом разнастайны, ён складаецца з дзвюх частак. І таму трэба рабіць двайнік, як раней казалі, вінілавы, адна частка горад, там такія досыць жорсткія панк і цяжкія песні. Другая частка, умоўна кажучы, лес, дзе больш лірычна, мелядова, з акустычнымі гітарамі, ну, з удзелам электрычных таксама, але не цяжкія. Бо Снора так, паводле супрацы першай грамадазнаўства, ён так сказаў, што ў цябе ёсць такія зусім рокавыя, а ёсць нейкія такія лірычныя тыпу бардаўскія. Ну, от хацелася б зрабіць тады альбом, адна частка была б такая, другая такая. Ну, я так бачу. Ну, я подумал, добра. Ну, вот у тебя есть задача за такі сціслы тэрмін напісаць песні. І я, не глядзячы на то, дзе я знаходзіўся, я быў на той час то ў Швейцарыі, то дзесьці ў вёсцы. Мне даводзілася весь час пісаць песні. Для мяне это быў досыць такі яшчэ цяжкі перыяд, з якога я праз гэтую працу над гэтым альбомам таксама выходзіў. Ну і вынік у 16-м годзе ўжо бліжэй да канца мы зрабілі канцэрт такі прэзентацыйны зноў жа у Вільні, таму што тады у Менску нельга было граць абсалютна нідзе. Ну і вось цяпер хацелі б зрабіць перавыданне на вініле, бо, на мой погляд, альбом такі вельмі знакавы. Музыка прапануе не проста зрабіць данат, а замовіць лот. Ад самога вінілу да пастэльнай карціны ці онлайн-канцэрта. Зараз ёсць 15%, гэта ўжо не кепска. Ну, я гляджу, што лоты такія проста паштоўка, практычна ніхто вельмі рэдка. А лот ёсць, які карыстаецца папулярнасцю, гэта менавіта кружэлка, і плюс паштоўка, і плюс яшчэ бывае карціна. Вольскі перакананы, што творцам заўсёды трэба рабіць нешта цікавае. Трэба рабіць такі прадукт творцам, каб ўсё ж такі это было цікава. Гэта як было у, не памятаю, 70-е, здаецца, былі мінулага стагоддзя гады, калі выйшла «Дзікае паляванне караля Стаха» Караткевіча,
І народ, быў пераклад на расійскую мову ў часопісе «Нёман», і гэта все вельмі хутка раскапалі, этого Нёмана было не знайсці, і народ, ай, ладно, буду по-беларускі тогда читать, что делать. Ну, это была такая массовая популярность, то у наш час мало людей, якія займаюцца таким жанром, які быў... У нас в основном творцы все вельмі інтэлектуальныя, разумныя і займаюцца такімі сур'ёзнымі вельмі жанрамі, такімі інтэлектуальнай музыкі, інтэлектуальнай там паэзіі, прозы. За рэдкімі выключэннямі. Напрыклад, Бахарэвіч напісаў такі моладзевы бестселлер, падлеткавы нават. Я да яго намаляваў ілюстрацыі, это «Капітан летучая рыба». Я быў вельмі здзіўлены, калі ён мне даслаў гэты тэкст, потому что это абсолютно як бы выхад за межы свайго звышінтэлектуальнага складанага вельмі жанру постмадэрнісцкага. Я думаю, што шмат у чым трэба арыентавацца, як это не смешна гучыць, на поп-культуру таксама. Каб гэта не было людзям не блізка. Я не кажу, што трэба скатвацца да кіча, безумоўна, бо народу таксама трэба даваць прыклады добрага мастацтва. Дарэчы, кіч таксама можна выкарыстоўваць, калі табе гэта трэба, то можна, і я ў Крамаболі неаднаразова выкарыстоўваў гэты стыль. Калі табе трэба нешта там падкрэсліць, то можна карыстацца. У творчасці як бы няма забароненых прыёмаў. Дом на ўскрайку гораду, прайсці крыху і будзеш у лесе. На думку Лявона Вольскага, мастацтва вымагае свабоды. Сам ён ніколі не адчуваў сябе несвабодным, нават у Беларусі. У Беларусі бракуе свабоды. Бо творчасць – гэта свабода. Ты не будзеш ставіць свайго ўнутранага цэнзара, тады ты не будзеш папулярны. Таму што, хто там пойдзе на, не ведаю, я не буду называць імёны, там нейкія людзі, якія ездзяць па перадвыбарных турах і там праславляюць Лукашэнак, гэта, смешна разлічваць на агульнанародную папулярнасць, таму што, калі ты такі праўладны і калі ты прагінаешся, то якая ты зорка тады? Гэта ж не зоркі на Грэммі. Масава пратэстуюць супраць палітыкі амерыканскага кіраўніцтва. Вось. То там больш за ўсё гэта бракуе. А так у мастацтве можа быць крэатыву, можа быць такіх нечаканых ідэяў. А ці можа мастацтва аб'яднаць частку беларусаў, якая ў Беларусі і па-за межамі? Безумоўна, это ёсць задача мастацтва. Каб нацыя была сцэментаваная, яны мусяць адны і тыя ж кнігі чытаць і песні адны і тыя ж слухаць. Колькі нам яшчэ да гэтага? Уже на парозе, уже хутка. Я заўсёды так кажу, уже 30, хутка 5 гадоў. Але я ўпэўнены, што для гісторыі это досыць кароткі адцінак, нічого страшнага, перажывем гэта ўсё. І трэба будзе ўсім хутка, у хуткім часе ўлівацца ў пабудову новай Беларусі, а вось гэта ўжо будзе яшчэ тая задача і квестыя. Вы казалі, што беларусам у Беларусі бракуе свабоды, апынуўшыся за межамі Беларусі, дзе быццам бы свабоды больш. Як гэта на вас паўплывала, на вашу творчасць, не ведаю, на самаадчуванне? Так я ў Беларусі не адчуваў сябе несвабодным. Я сказаў тое, што думаю. Я ніколі не фільтраваў ніякія свае там допісы ў Фейсбуку. Я заўсёды ў інтэрв'ю казаў тое, што хацеў сказаць. Ніколі я там не... Пра гэта нельга, тады не будзем. Это былі, безумоўна, журналісты, якія казалі, давайте без палітыкі. І тады я казаў, якая тут палітыка? Это ж проста у самым горшым азначэнні гэта можна назваць грамадская пазіцыя. А не тое, што палітыка, мы без палітыкі. Як толькі штосьці ідзе пра тое, што адключылі асвятленне ў Менску, это ўжо палітыка будзе. Што уже 6 адключылі, да 6 не падключалі, да 7 не падключалі ліхтары, давайте без палітыкі тады, калі ласка. Усё гэта палітыка. Калі народ прызвычаіваецца да такіх думак, это самае непрыемнае. Бо ёсць тады такое, пра гэта нельга, а можа і пра гэта тады нельга. Пра што тады можна? Ёсць вельмі вузкі такі спектр, пра які можна. Як беларусам пазбавіцца вось гэтай самацэнзуры? Напэўна, беларусам у Беларусі цяжэй ад гэта зрабіць? Вельмі цяжка. Гэта сур'ёзны працэс. Гэта трэба сур'ёзны псіхааналіз. Народу трэба псіхолог нейкі прафесійны, бо столькі дзесяткаў гадоў
такой падцэнзурнасці і ўнутранай цэнзуры, то ну, гэта трэба выводзіць нейкімі сродкамі прафесійнымі народ з гэтага стану, калі ён сам баіцца пра нешта сказаць, а раптам штосьці. Вольскі перакананы, што страх і закрытасць перашкаджаюць не толькі творчасці, але і ўвогуле жыццю. Ён зычыць беларусам пераадолець іх і смела і свядома ісці да сваіх мэтаў. І гэта такая лёгкая парада ад чалавека, які быццам бы знаходзіцца ў бяспецы, але ніхто з нас, па-першае, не знаходзіцца ў бяспецы. Я заўсёды гэта раю. Трэба не баяцца. Трэба не баяцца, ісці сваім шляхам, ісці наперад, і ўсё прыдасца. Пры любой уладзе. Розныя бываюць рэчы, і чым больш мы баімся, чым больш мы сябе цэнзуруем, чым больш мы сябе ў нейкі фармат зачыняем, тым горш у нас ідуць справы, асабліва творчыя. І жыццёвыя таксама. Так што найперш трэба не баяцца, адкрыцца свету і ісці сваім шляхам.